На ўзгорку пясчаны трыхвоі ад даўнага часу стаяць. Бязлюдныя пусткі спакоі наклалі навокал пячаць. І вось нечаканыя госці, атрад баявых партызан. Прыходзяць пад хвоі кагосьці, нясуць на пясчаны курган. Акінуў вачыма паляну, узгоркі пяскі камандзір. І знак падае партызана пакласці насілкі на жвір. Гатова магіла, прыпынак, халодны і вечны пакой. На ложан духмяных галінак ляжыць нерухомы герой. Падходзіць хвіліна цяжкая, зяблі далючыць яго прах. У потых слязіны блукае на чыстых сяброўскіх вачах. І выйшаў заперад з круга, і слова сказаў камандзір: «Хаваем мы первого друга, спакой твайму праху і мір. Не ведаў ты страху ніколі, быў первы і храбры ў баю. За край за радзіму, за волю аддаў маладосць ты сваю. Клянёмся табе над магілай, наш верны таварыш і брат. Сністожым фашысцкую сілу, жывое не пусцім назад. Клянёмся, сказалі ваякі, клянёмся, адказвае бор. Клянёмся, азваліся далі, клянёмся гамоніць прастор».